захаваем гістарычную памяць разам. Кожны з нас памятае імёны герояў. Марат Іванович Казей, удзельнік Вялікай Айчыннай вайны, партызан, піянер-герой. Гэты 14-гадовы беларускі хлопчык быў па-даросламу мужным і адважным. У яго кароткім жыцці знайшлося месца подвігу. Марат Казей – адзін з самых маладых герояў Савецкага Саюза. Падчас Вялікай Айчыннай ён разам з маці і сястрой застаўся ў Беларусі. Маці, Ганна Александровна, дапамагала партызанам. Па даносе здрадніка яе арыштавалі і павесілі нацысты. Пасля гэтай трагедыі Марат і яго сястра Арыядна пайшлі ў партызанскі атрад. У ім хлопчык стаў разведчыкам. Юны партызан шмат разоў пранікаў у нямецкія гарнізоны і вяртаўся да сваіх з каштоўнай інфармацыяй. Прымаў удзел у дыверсіях і баях з ворагам. 11 мая 1944 года Марат разам з начальнікам разведкі штаба партызанскай брыгады прыбылі ў вёску Храміцкая Узінскага раёна для сустрэчы з сувязным. Пасля іх прыезду вёску акружылі паліцаі і карнікі зондаркаманды СС «Дырлівангер». Завязаўся бой. Начальнік разведкі загінуў амаль адразу. Юны партызан дабраўся да ўзлеску і прыняў бой у адзіночку. Ён адстрэльваўся да апошняга патрона, а потым узарваў сябе гранаты разам з ворагам. Імем ураджэнца вёскі Станькаве Мінскай вобласці, піянера-героя Марата Івановича Казея названы вуліцы ў Магілёве і Глузкі. Яны змагаліся, каб мы, нашчадкі, жылі ў міры. І мы будзем заўсёды памятаць імёны герояў.